Стартап-марафон 2017. Амаль 30 удзельнікаў і 20 прэзентацый. Брэсцкі навукова-тэхнічны парк стаў пляцоўкай для бізнес-ідэй. Мэта – паказаць сацыяльныя стартапы, якія могуць быць рэалізаваны ў брэсцкім рэгіёне. Малабюджэтнасць – адзін з асноўных крытэрыяў адбору. Мы очень хотели представить те проекты, которые на данный момент у нас уже сейчас созревают от участниц и участников различных наших образовательных курсов и программ по поддержке стартапов. То есть у нас есть проект «Региональная стартап-школа», у нас есть проект по поддержке женского предпринимательства. Стартап подзяліўся на две часткі. Майстар-класы ад экспертаў, дзе можна было атрымаць навыкі вядзення малога бізнесу ў сацыяльных сетках, і прэзентацыі праектаў. Гэты марафон яшчэ адна магчымасць павысіць свой прафесійны ўзровень. Эксперты адзначаюць, што сёння актуальнымі з'яўляюцца сацыяльныя праекты. Социальная сфера стала актуальна, что она, в общем-то, чуть-чуть подтягивается до европейского уровня, скажем так. Это очень такая тема, продвинутая сегодня в зарубежных странах. Поэтому мне кажется, что социальные проекты могут рассчитывать на поддержку. И хотелось бы, чтобы они получали эту поддержку. Здзіўляе разнабаковасць і разнапланавасць ідэй. Адзенне для лялек, развядзенне земнаводных і шмат іншага. Анатоль Капранаў прапанаваў выраб спартыўных клюшак, вытворчасць якіх могла бы ажыццяўляцца ў Брэсце. На данном рынке самая топовая клюшка стоит порядка 260 рублей белорусских. Наша клюшка порядка будет стоить где-то 140-150 рублей. Топовая. Окупаемость данного проекта порядка 18 месяцев. А вось Яўген Літоўчык прапанаваў новы фармат вядзення заняткаў у аўташколе. Онлайн-урокі эканомяць час і гарантуюць якасць, сцвярджае Яўген. При современном ритме сегодня не представляется возможным присутствовать на всех занятиях, что сказывается и на уровне подготовки водителей будущих, и следует уже двигаться в ногу со временем, поэтому сегодня много всевозможных инновационных технологий, которые также считаю необходимым использовать и в сфере подготовки водителей. Фактычна кожны з пачынаючых прадпрымальнікаў зрабіў першыя і самыя важныя крокі па запуску свайго бізнесу. Удзельнікі дасканальна прапрацавалі свае праекты з экспертамі. Лепшыя ідэі прадстаўлены патэнцыяльным інвестарам. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».